У гэтай кватэры гасцей яўна не чакалі. Мяркуючы па паху, зразумела. Некалькі хвілін таму тут хтосьці курыў. Далей карціна ва ўсіх фарбах. Прыцемак, цёплая пасцеля, а ў ёй гаспадар, які, мабыць, ужо паспеў атрымаць порцыю гаручага шчасця, побач попельніца. Прычыны для курэння ў ложку, на погляд жыхара, досыць важкія. Ну как, сидя курю. Ну а знаете вообще, к чему это может привести? Знаю. Ну а зачем тогда так делаете? Балкона нет, чему на улицу выходить. Рэгулярна супрацоўнікі МНС разам з міліцыяй адпраўляюцца з праверкамі па ўжо знаёмых адрасах. Правяраюць супрацьпажарны стан жылля, праводзяць профилактичные гутаркі. Ситуация в городе Бресте по пожарам очень напряженная. На сегодняшний момент зарегистрировано 65 пожаров. Это гораздо больше, чем в прошлом году. И основная доля пожаров это в жилом секторе. И 70% пожаров в жилом секторе – это неосторожное обращение с огнем при курении, в том числе в состоянии алкогольного опьянения. Хтосьці абяцае устаць на шлях выпраўлення, а камусьці ўсё роўна. Так жыхарка наступнай кватэры Тацяна Лушнікава настроена даволі скептычна. Яе не спыняе нічога, і нават языкі полымя не палохаюць. Слава Богу, меня предупреждать не надо. Мне уже скоро 80 лет. Ищите там, где малолетки курят в пьяном виде. Вот там ищите. А тут гусей нечего ловить. Я знаю, к чему это может привести. Знаю. Ну и что? Парушэнне тыповыя: курэнне ў памяшканні з невыкананнем правілаў бяспекі, выкарыстанне электрапрыбораў, якім ужо даўно трэба на сметнік, пашкоджаныя розеткі і гэтак далей. Штомесяц падобныя гутаркі праводзяцца і сярод пацыентаў з алказалежнасцю, якія знаходзяцца на стацыянарным лячэнні ў абласным наркалагічным дыспансеры. З пачатку года па прычыне неасцярожнага абыходжання з агнём у Брэсцкай вобласці здарылася 607 пажараў. Прычына большасці – курэнне ў стане алкагольнага опьянения. Анастасия Кутиш, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».